Хоть зима ніяк не збираецца здаваць сваіх пазіцый, нераст рыбы ў рэках Беларусі ўжо пачаўся. Якія абмежаванні існуюць у гэты перыяд, высвятляў Юрый Печур. С 1 красавіка ў Беларусі пачалі дзейнічаць абмежаванні на лоў прудовай і рачной рыбы. Нягледзячы на дату, гэта не жарт. Усё больш чым сур'ёзна. З гэтага дня рыбакам забараняецца выходзіць на рыбалку, пачынаецца нераст. Лавіць жа можна толькі адной вудай, і то толькі з берагу, хаця пакуль чыстай вады з берагоў не відаць. Зіма працягваецца. Але аматараў такога адпачынку пакуль хапае. Рыбакі са стажам хоць і ведаюць аб забароне, але парушаюць яе асэнсавана. Пры гэтым лічаць, што лавіць на вадаёмах Брэшчыны ўжо амаль няма чаго. В этом году я ловил, вот летом ловил, да, ни одного линя не поймал. В прошлые годы нормально ловился. Теперь по карасю, карася тоже 3 штуки, наверное, поймал. Пару штук по грамм 200, одного на полкилограмма. И все. Каб рыба ў рэках і азёрах усё ж такі не пераводзілася і ўводзіцца забарона на час нерасту. У гэтым годзе за анамаліі надвор'я тэрміны могуць быць і падоўжаны. Не да 30 мая, а больш. Пры парушэнні ж правілаў лову рыбакі могуць заплаціць і немалы штраф ад 10 до 50 базовых велічынь. За каждую выловленную рыбу в данный период, то есть период запрета уже с 1 апреля, по таксам предусмотрено возмещение вреда, причем в трехкратном размере. Для примера, щука на сегодняшний день по таксам стоимость ее составляет 3 базовых величины, линь 6 базовых величин, а рак узкопалый 1,5 базовой величины. Естественно, вред в обязательном порядке подлежит возмещению. Юрий Печур, Александр Севицкий, областные новины, Брест.